Добрый день, поважаныя сябры! З вами канал «Казки на канапе». Сегодня хочу вас познакомить с еще одной книжкой белорусской письменницы Жанны Міус, якая называется «Трэмс, тамс, тать, пора чаровать». Это казки для детей молодшего и среднего школьного узросту. Трэмс, тамс, тать, промовіць чараўнік, узмахне чарадзейнай палачкай і адбудзецца нешта казачна неверагоднае. Так і мы сёння з вами открываем эту книжку и будем знаёміцца с казкой, якая называется «Вусень матылюсень». Усе міланіны сябры маюць калі не жывёлінак, то птушачак ці рыбак. У дзяўчынкі Лады жыве сабачка Еўрык, у Маргошы котка Пухлана, а у Захара попугай Кай, а у Дарыны хомяки Булли и Трули, а у Михаськи аквариум с двумя безыменными золотыми рыбками и плямистым сомиком. А у самой же Миланки дома прожувае вусень. Чаму не проживае, а менавіта прожувае? Дык і пяцігадоваму дзіцяці зразумела, гэта істотка жуе ўвесь час. Гам-ням, гам-ням. Гам-ням. Мой вусень-матылюсень, так ласкава заве Міланка свайго незвычайнага гадаванца. Калісьці, патрэбна сказаць, што калісьці у Міланкі быў сабачка Кекс, непаседлівы шпіц, і дзяўчынка вельмі любіла сваё беленькае калматае воблачка. Але аднойчы Кексіка не стала. «Ён на вясёлку пабег», — сказала мама заплаканай дзяўчынцы. «Не сумуй моцна, Кексіку там вельмі падабаецца». Вясёлкавыя костачкі грызе, кожны дзень розныя фарбоўкі. Панядзелак чырвоную, у аўторак аранжавую. «Ага, а ў нядзелю фіялетавую», — усхліпнула Мілана. «Што я маленькая, не разумею». Не маленькая, але, дачушка, Кексіку там сапраўды добра. Ну, а з новым сябрам вусенем-матылюсенем Мілана пазнаёмілася ў жніўні ў гарадскім парку адпачынку. Ён, як і ўсе прыстойныя гараджане, адпачываў у выхадны дзень на дзікарослай раслінцы пад дрэвам. Ляжаў сабе ціхмяны, сур'ёзны і дзелавіта жаваў. Гам-ням, гам-ням. Ён нікога не чапаў і нікога не цікавіў. А тут раптам дзяўчынка незнаёмая спынілася і выдала ой-ойнае захапленне яго самавітай апраткай. «Мама, мама, паглядзі, што гэта? Гэта вусень такі распрыгожанькі». «Ага, сапраўды вусень», — падышла бліжэй і матуля. Нахілілася і з вялікай цікаўнасцю пачала разглядаць дзіўную істотку. Ну, калі вусень такі прывабны, які ж яго матылёк прыўкрасны атрымаецца. А матылёк, а вусень і сапраўды быў адметны, ярка-салатнага колеру, з чорнымі і фіялетавымі плямкамі на спіне. Прыгажун. Ну, той, хто ведае характар і звычкі дзяўчынак, напэўна ж зразумеў, які быў далейшы ход падзей. «Мамачка, дарагая, а можна?» Ну, вы ўжо здагадаліся, як было далей. Так вусень-матылюсень нечакана і крышачку казачна здабыў новы дом, клапатлівую вясёлую сям'ю і зацікаўленага суразмоўцу, 8гадовую дзяўчынку Мілану. «Так, прывітанне», — сказаў Міланін тата, паціраючы далоні і разглядваючы новага гадаванца. «Вашай вусеневай вялікасці, пэўна ж, патрэбны асобныя апартаменты. Ну што ж, поедем у краму, каб выбраць вам выбітны шкляны палац». І тата сапраўды паехаў і прывёз у хуткім часе невялічкі круглы акварыум. А ў акварыуме ўжо ляжалі кавалак дзёрну, ну гэта такая ніженькая траўка разам з зямлёй, сухія трэсачкі, некалькі сакаўных раслінак парасонікаў. «Я тут загугліў», — сказаў сваім дзяўчаткам тата, «што вусеням патрэбна сваё спецыфічнае абсталяванне у апартаментах, а яшчэ яны вядомыя гурманы, абы што жаваць не будуць. І вось, трымайся». «Ой, татуля, ты просто геній!» – заплескала ў далоні Мілана і пайшла ўрачыста суправаджаць вусеня на яго новае месца жыхарства. Вусень-матылюсень, ён жа ваша вусеневая вялікасць, ён жа
это Матулин вариант, стал жить-проживать на нижней полице над Миланиным письмовым столом. На подвоконні яму жыць нельга, таму яны не вельмі любяць сонца, і гэтым ціхмяным жывунам патрэбны цянёчак, спакой і вільготнасць. Тут да акварыуму падышла Матуля і пырснула вадзічкай з распыляльніка на траўку і на галінкі. А вось, Міланка, іду ж твайму гадаванцу, толькі чорт будзеш яго сама купаць. Згодна? Канешне, згодна, засмяялася шчаслівая дзяўчынка. Назаўтра, як толькі прачнулася, Мілана спачатку падбегла да акварыума і зазірнула з цікаўнасцю ўнутр. А раптам за ноч з вусенем нешта адбылося. Не, на жаль, нічога з ім не адбылося. Ну і ладно, ніколькі не засумавала Міланка. Сёння яшчэ падсілкуеш як след, а тады паглядзім. Так, вусень-матылюсень. Мінуў цэлы тыдзень. Вусень спраўна па-вусеньску грыз парасонікі-ласункі, што прыносілі яму ў акварыум, а Мілана разам з Матуляю пашла ў кнігарню выбраць цікавую кнігу пра жыццё насякомых. Вядома ж, у першую чаргу дзяўчынка хацела атрымаць новыя веды пра вусеняў, пра іх казачнае пераўтварэнне ў прыўкрасных матылькоў. «Мама!» – крычала яна, бо не змагла стрымаць захапленне. «Ты толькі паглядзі, якія яны!» Ну, яны гэта, канешне, разнастайныя матылі, што былі гэтак маляўніча паказаны на старонках дзіцячай энцыклапедыі. «Ты будзеш такі альбо такі?» – звярталася часта Мілана да ненажэры вусеня і тыкала пальчыкам на выявы ў яе захапляльнай кніжцы. «А можа, вось такі? А, міленькі вусень-матылюсень!» Матуля смяялася, неаднойчы чуючы такія роспыты, і казала: «Дачушка, а чаму б табе не пафантазіраваць і не намаляваць свайго матылюсеня?» «О, ай праўда, і чаму я сама не здагадалася?» І вось, пакуль вусень старанна наядаў сабе бакі, Міланка, высунуўшы кончык языка, вымалёўвала яго будучае аблічча, кожны дзень новае. І хутка дзіцячы пакой пераўтварыўся ў сапраўдную карцінную галерэю з неверагоднымі напапернымі прыгажунамі з матыльковага роду. «Ого, дык у цябе, дачушка, атрымаўся сапраўдны матылярыум!» – прамовіў здзіўлены тата і звярнуўся да вусеня. «Ну што, ваша вусеневая вялікасць, калі ўжо акуклівацца пачнём?» А вусень нібы толькі і чакаў такога пытання. Праз дзень сапраўды змяніў аблічча. Павіс шызым коканам на галінцы і замёр, быццам бы заснуў. А на самай справе у кокане ў гэты час адбывалася чарадзейства. 2 тыдні з хвосцікам Мілана цярпліва чакала. Глядзела засяроджана праз шкельца акварыума і фантазіравала. У адзін з вераснёўскіх чацвяргоў у другім В была класная гадзіна. Урок меў назву «У мяне ёсць незвычайны сябра». Усе дзеці наперабой распавядалі пра сваіх гадаванцаў, коцікаў, сабачак, рыбак, чарапах, хамячкоў, як яны выглядаюць, як паводзяць сябе. «Міланка, а ты што маўчыш?» – падышла настаўніца да дзяўчынкі. «Раскажы нам пра свайго гадаванца». «А ў яе зараз няма нікога», – сказаў Міхаська, павярнуўшыся з першай парты. «У Міланы быў сабачка Кекс, але памёр нядаўна». «А вось няпраўда», – запярэчыла дзяўчынка. «Кекс не памёр. Кексік пабег на вясёлку і адтуль прыслаў мне вось яго». З гэтымі словамі Мілана паказала настаўніцы і ўсяму класу 3 яркія фотаздымкі. На першым фота ярка-салатны, плямісты вусень сядзеў у шкляным акварыуме. На другім на сцяблінцы вісеў шэры, няўрынслівы кокан-кукалка. А на трэцім фота прыўкрасны матылёк даверліва размясціўся ў Міланы на руцэ, раскінуўшы трапяткія крылцы. «Гэта мой вусень-матылюсень», – горда паведаміла зацікаўленым аднакласнікам і настаўніцы Мілана. «Мы тут крышачку пачаравалі разам з прыродаю». Вось такая прыгожая, пяшчотная казка пра сяброўства.
Хочу сказаць, што ў гэты зборнік уключаны яшчэ не менш цікавыя казкі. Я толькі вам назвы пра іх скажу. Вясёлкавае сяброўства. Гэта казка пра тое, як сябравалі вецер і воблачка. Прачнуць і не падвядуць. Гэта камічная гісторыя незвычайных хатнічкаў, дамавічкоў, калі па-руску кажучы, і звычайных людзей. Так чытаецца лёгка гэта казка, такая з гумарам напісана. А яшчэ ёсць такая казка тут «Размаўлюнкі маленькай Валюнькі». Таксама казка. Я вельмі спадзяюся, што тая казачка, якую мы з вами прачыталі, спадабаецца вашым дзецям або внукам. І вы абавязкова знойдзеце кніжку у бібліятэках альбо ў кнігарні. І я вельмі раю пасля прагляду, праслухоўвання гэтай казкі прапанаваць вашым унукам, дзеткам намаляваць вось гэтых гадаванцаў або сваіх гадаванцаў, якіх у вашых дзяцей ёсць, альбо тых самых матылькоў. Я спадзяюся, што мы яшчэ сустрэнемся з некаторымі героямі кніг Жанны Міўз. А сёння я хачу вас падзякаваць і буду вас чакаць на сваім канале «Казкі на канапе». Да пабачэння, да новых сустрэч!